Вітаю вас у маёй чытальнай зале, і з вами я, Ася Беларуска. Сёння мы распачнем з вами маю новую гісторыю. Яна складаецца з 2 ліній, кожная з якіх мае па 5 частак. І таму ў нас атрымаецца такая шматсерыйная гісторыя. І так, шматсерыйны фантастычны аповед пад назвай «Чалавечы фактар». Паехалі! Гісторыя першая. Дзесьці на прасторы еўразійскага кантынента умоўна нашыя дні. Шэрая раніца вісела над мегаполісам з шчыльным туманам. Лейтэнант камітэта бяспекі Іваноў старанна прасаваў форменную кашулю. Ён адклаў прас, падышоў з кашуляй да вокнаў, прыглядзеўся. Тканіна выглядала роўнай, але недастаткова. На руках яшчэ заставалася некалькі складак. Гэтак нельга хадзіць на службу. Пагатоў сёння першы дзень працы ў чырвоным доме, пра што Іваноў вельмі хваляваўся і хацеў, каб на новым месцы ўсё прайшло ідэальна. Ён ведаў, што яшчэ занадта малады і недастаткова вопытны для службы ў чырвоным доме, але на мінулым тыдні ён атрымаў афіцыйнае запрашэнне на перавод. Іваноў паглядзеў скрозь туман туды, дзе звычайна знаходзіцца скрыжаванне дарог. Нябеснае мора апусцілася так нізка, што з 5-го паверха не было відаць нават светлафораў. Толькі далікатны шоргат гумавых колаў па асфальце, ды прыглушаны гул рухавікоў рэдкіх аўтамабіляў, характэрны для такой раніцы. А што, калі гэта быў жарт саслужыўцаў? Спытаў сябе Іваноў. Куточкі вуснаў, заўсёды шчыльна сціснутых, апусціліся ўніз, а вочы занепакоена забегалі па вільготным тумане. Ды не, нават спадар-маёр павіншаваў Іванова на развітанне ў пятніцу. А што, калі і маёр ведае, што ўсё гэта дурны жарт? Ці нават сам яго і арганізаваў? Як такога маладога, да таго ж занадта няўклюднага лейтэнанта камітэта бяспекі маглі запрасіць на працу ў чырвоны дом, месца, дзе большую частку свайго працоўнага часу знаходзіцца сам спадар-прэзідэнт? Ад гэтае думкі па спіне Іванова пабеглі мурашкі. Збляднелы твар хапаў ротам паветра, а змакрэлыя далоні моцна сціснулі кашулю, зноў памяўшы яе. Хлопец цяжка ўздыхнуў і вярнуўся да стала. Ён страсянуў кашулю, расклаў яе, разгладзіў рукамі і пацягнуўся да праса. Але зазваніў тэлефон. Іваноў ад нечаканасці ўздрыгнуў і штурхнуў прас. Той пагойдаўся крыху, нібы здзекаваўся з лейтэнанта, і калі хлопец паспрабаваў злавіць яго, развярнуўся і лёг гарачай падэшвай хлопцу на руку. Тэлефон працягваў надрывацца. «Слухаю, матуля, цябе», – прамовіў Іваноў, патрасаючы апаленай рукой у паветры. «Ты збіраешся на працу ці не?» – спытаў нецярплівы жаночы голас. «Так, маці, папрасуй добра кашулю. Нельга хадзіць на службу ў мятым адзенні. Я ведаю, ужо папрасаваў». Іваноў выключыў прас і павесіў кашулю на плечкі. «Глядзі, каб кашуля хаця ж чыстая была. Які ж ты не сабраны, пра ўсё нагадваць трэба. Ты памятаеш, што ты сёння на новае месца ідзеш?» «Матуль, я памятаю», – панура адказаў хлопец. «Не гыркай мне, я хачу, каб ты не асаромеўся, як гэта звычайна ў цябе выходзіць». Жанчына стомлена выдохнула ў мікрафон. «Ой, всё ж гэта чырвоны дом. Там абы каму працу не даюць. Толькі табе, няўклюдзе гаротнаму, гэтак пашанцавала. Разумееш ты?» «Разумею, матуль». Іваноў стаяў пасярэдзіны свайго пакою ў шэрым ранішнім святле, нізка апусціўшы сваю без віны вінаватую галаву. «Ды не сутулься!» – гаркнула жанчына. «Па голасу чую, як ты крывіш спіну. Ты ж службовец, мусіш заўсёды хадзіць роўна». Голас зло падыхаў у слухаўку, памаўчаў і працягнуў, але ўжо больш мякка. «Увечары патэлефануй тату. Падзякуй яго за тое, што дапамог табе перавесціся». Іваноў захлынуўся ад нечаканасці. Дык вось хто стаіць за пераводам. «Ён мне не тата», – паўшэптам адказаў хлопец, выпрастаўся і пайшоў у кухню. «Клапоціцца пра цябе лепш за роднага бацьку», – адпарыравала жанчына незадаволена. «Суворы кадецкі корпус, служба ў камітэце. І цяпер чырвоны дом. Ён дапамагае табе, а ты яго не шануеш. Ты ён рабіў гэта, бо хацеў выправедзіць мяне з дому, каб я не мяшаўся вам», – адказаў Іваноў пакрыўджана. Ён насыпаў у кубачак лыжку кавы і заліў кіпнем. «Ды не кажы ты дурніны!» – завішчаў голас у слухаўцы. «Вось які ты дзёрзкі, няўдзячны сын вырас. Мы табе ўсё, а ты вось як пра нас думаеш. Як табе не сорамна, га?» Гучны матчын голас зноў працяў галаву, абхапіў за шыю і наваліўся на плечы. Іваноў стаяў моўчкі, сагнуўшы спіну і сарамліва прыкрыўшы вочы далонню. «Прабач, калі ласка, маці, я не хацеў», – праскуголіў хлопец. Жанчына гучна цыкнула. «Не цярплю гэтае ныццё, хопіць ужо», – хрэбліва кінула яна. «Калі ты ўжо будзеш сапраўдным мужчынам?» Іваноў цяжка ўздыхнуўшы, пацягнуўся рукой да кубачка з кавай, але зачапіў пальцам лыжку і перакуліў кубак. Той пляснуўся аб падлогу і разляцеўся на асколкі. Гарачая кава разлілася паўсюль. «Што там у цябе здарылася?» –
спытаў бурчлівы голас. Зноў нешта разбіў. Ай, загаласіла жанчына. Як жа так атрымалася, што ў цябе рукі не з тога месца, увесь у бацьку свайго. Той такі ж быў нязграбны, ўсё зачэпіць, зломіць, разаб'е. Я пра цябе хвалявалася, каб толькі ты такім жа не стаў, усё адно не атрымалася. Праўду кажуць, што гены нічым не змяніць. Жанчына цяжка ўздыхнула і працягнула слязлівым голасам. Ой, добра, хоць ад турмы цябе зберагла, але што толку? Як жа я марыла, што сыночак будзе моцным, дужым, самастойным, але ў нас татам не атрымалася зрабіць цябе мужчыну. Спадзяваліся, што служба дапаможа. Дык глядзі, які ты ўпарты, увесь у свайго недарэчнага бацьку. Іваноў слухаў матчыны стогны і моўчкі збіраў чарапкі любімага кубачка. Вусны яго яшчэ больш выгнуліся ў адваротную дугу і задрыжалі. Шкада было кубка, які шмат гадоў таму яму падараваў бацька. Шкада было маці за тое, што ён увесь час яе расстройвае, бо вырас такім няздарам. І шкада было сябе, што як бы Іваноў не намагаўся, нічога талковага не атрымлівалася. Усіх толькі расстройвае ды падводзіць. І як ён будзе служыць у чырвоным доме? Туман быццам сышоў з неба і засціў хлопцу вочы шчыльнай заслонай. Іваноў, нягледзячы, схапіў з падлогі апошні асколак, тонкі востры край якога прарэзаў далонь. Ён войкнуў і прыціснуў руку да рота, злізваючы кроў. «Чаму ты гэтак доўга збіраешся на працу?» – раптам спытала жанчына. «Ты ведаеш, што ўжо без 10:07 раніца? Табе праз 10 хвілін ужо трэба бегчы ў метро, а ты яшчэ не сабраны. Пра ўсё табе нагадваць неабходна». «Ды ты ж сама мне патэлефанавала», – адказаў хлопец, кінуў асколкі ў вядзерце і пабег у пакой апранацца. «Канешне, будзеш цяпер маці ўпікаць у сваіх памылках. Вой, калі ж ты ўжо станеш дарослым?» – галасіла жанчына. «Я дарослы, матуля, мне ўжо 27», – кінуў Іваноў, зашпільваючы маланку форменных нагавіц. «Добра, што хоць ведаеш на свой узрост», – з агідай адказала жанчына. «Ты папрасаваў кашулю? Заўсёды трэба нагадваць пра ўсё. Каб не я, дык ты ў немытыя ды мятай адзежы хадзі. Ой. Я табе сказала ўвечары, патэлефануй тату і падзякуй». Не развітваючыся, яна кінула слухаўку. Гісторыя другая. Дзесьці ў цэнтральнай частцы Беларусі. Ад першай гісторыі прайшло прыкладна 150-200 гадоў. Сонца прасоўвала цёплыя промні скрозь аблепленыя маладой зелянінай галіны дрэў і пералівалася ў бурбалках вады маленькімі вясёлкамі. Шпаркая рака Віслач вілюжнай стужкай выбягала з густога лесу, абмывала бераг старажытнага селішча Слаўе і ўносіла свае воды далей у невядомыя краі. Дарота сядзела на адным з валуноў, апусціўшы ногі ў ваду і ўглядалася ў тую маленечкую кропку на гарызонце, дзе рака злівалася з небам. Некалькі разоў дзяўчына разам з сябрамі даходзіла да тае кропкі, але рака працягвала свой бег далей. А куды? Дарота ўздыхнула і акунулася думкамі ў свае мары. Хутка яны з сябрамі ўжо будуць дарослымі і адправяцца ў падарожжа, паглыбяцца ў свае пошукі, даследуюць далёкія землі і, можа, знойдуць месца, дзе Віслач канчае свой бег. Па акрузе разляцеўся звон. Першы звон, які заклікае жыхароў Слаўе абучацца і ісці на ранішнюю службу ў Кальвін. Дарота ўздыхнула, пераскочыла па валунах на бераг і забегла ў хату. Матка Барці ўжо стаяла перад люстрам і ўплятала ў доўгае рудае валоссе блакітныя стужкі. Яна ўсміхалася і ціхенька спявала нешта сабе пад нос. «Ты ў добрым настроі, матуля?» – спытала Дарота і села за стол, дзе яе чакаў кубак цёплага малака і некалькі лусцікаў з хатнім сырам. «Сёння мой апошні дзень у пеўчых», – Барця павярнула галаву і усміхнулася дачцэ. Пальцы яе хутка запляталі касу. «Я спадзявалася, што ты прыйдзеш у Кальвін паслухаць мяне. Я б вельмі хацела, матуля. Мне падабаецца слухаць цябе, але ў мяне заняткі ў стадыі». Дарота адкусіла ад лусціка і з апетытам жавала. «Тады мы з табою бачымся ўвечары, калі мяне афіцыйна абяруць у раду старэйшын». Барця абкруціла касу вакол галавы і зашчапіла. «Я такая радая!» – уздыхнула жанчына, падышла да Дароты і абхапіла яе за плечы. «Як бы я хацела, каб твой бацька дажыў да гэтага моманту. Ён заўсёды быў упэўнены, што я буду лепшая старэйшына». Барця нахілілася і пацалавала дачку ў шчаку. «Матулечка, можа, ты ўсё ж перадумаеш?» – ціха спытала Дарота, скасіўшы вочы на матку. «Як ты можаш пытацца пра такое?» – абурылася Барця, абышла вакол стала і села насупраць дачкі. «Ты ведаеш, як гэта важна для мяне. Шлях старэйшын, матуля, гэта хуткі шлях да смерці». Дзяўчына занепакойна паглядзела на Барцю. «Паглядзі на іншых. Кожная выглядае так, нібы за год пражывае 10, а цётка Анця...»
Дарота расхвалявалася, голас яе затрыжаў, ад балючага ўспаміну на вочы налезлі слёзы. Яна сціснула зубы, паглядзела на матку і дагаварыла: «Цётачка загінула, хоць была самая маладзейшая ў радзе». «Мілая моя», Барця нахілілася цераз стол і ўзяла дачку за руку. «Гэта бласлаўленне багоў, калі жанчына абірае для сябе служэнне нашаму гораду і багам у радзе старэйшын. Яна ведае, што прыйдзе дзень, калі служба будзе скончана. Мы ахвяруем жыццё, каб багі дапамагалі радзе весці селішча па правільным і праведным шляху. Пагатоў, Анця не сышла ў забыццё, яна далучылася да нашых багоў і цяпер будзе дапамагаць нам». Барця усміхалася дачцэ. Дарота выглядала дарослай у свае 17 гадоў, але ў вачах яе Барця ўсё яшчэ бачыла тое маленькае дзіця з празорлівым розумам і гучным смехам. Яна паднялася і падышла да люстра, апраўляючы доўгую сукню. «Ты яшчэ такая маленькая ў мяне, не разумееш сапраўднага шчасця, якое можа адбыцца ў жыцці жанчыны. Увайсці ў раду старэйшын – гэта гонар і самы высокі ўзровень, на які можа ўзняцца любая, нават самая звычайная жанчына». Барця летуценна глядзела на Дароту скрозь люстра. «Я б вельмі хацела пабачыць, як ты зменіш свой скептычны настрой і сама калісьці зоймеш месца ў радзе. Калі ты пойдзеш у раду, то не дажывеш нават да майго выпуску са стадыі», заўважыла дзяўчына, дапіўшы малако. Барця нахмурылася, гучна тупаючы цяжкімі абцасамі па драўлянай падлозе, прайшла да шафы, выняла ажурны блакітны фартух і вярнулася. «Я разумею. Жанчына мусіць быць адукаванай», казала матка крыху раздражнёным голасам. «Але ты надта паглыбілася ў вашыя сучасныя навукі. Што адбываецца ў тай стадыі, што вы нават не ўмееце шанаваць традыцыі продкаў? Традыцыі – гэта тое, што яднае людзей, не звязаных паміж сабой кроўю», адказала Дарота. Згарнуўшы крошкі са стала ў далонь, яна паднялася і кінула іх у адчыненае акенца. «Але чаму традыцыі павінны забіваць?» спытала дзяўчына і пільна паглядзела на маці. Барця сціснула вусны. Яна ведала, гэты падлетак разумнейшы за яе. Дарота – дачка свайго бацькі, разумнага і упартага чалавека, які ўмеў кінуць выклік і ісці супраць, асабліва калі верыў, што гэтак будзе правільна. Жанчына цяжка ўздыхнула і, нягледзячы на дачку, прамовіла глухім голасам з трапяткой надзеяй: «Я памалюся сёння ў Кальвіне за цябе, каб ты змагла знайсці баланс паміж сваёй навукай і тым, што сапраўды варта ў жыцці». Барця ўзяла плеценую торбу, букет блакітных ветак, якіх назбірала раніцай у сваім садзе, і пад мелодыю кальвінскага звону пайшла на службу. Дарота праводзіла матку цяжкім позіркам. У вачах яе гарэла рашучасць. «Сёння ці ніколі», думала яна. Дзяўчына сабралася і пайшла на заняткі ў стадыю.